написать, что это. А у кого спросить? Музыка где-то должна быть хорошая. Вот, прямо в эфире. Но оно вырубит через минутку. Что тут решил, не жаришь, Не бояться, ты нас не покинешь, никто не улетит. Несешь упокойка, ты здесь подниматься, ты святом святом сидит. Мария, Мать Христа, у вас роза столбцы. А где? Все уже не написано? Мария, не мируй, Бога Тройцы даты. Сообщай нашим подписчикам, что начали эфир. Подождите, пока все начнут. Королева с упокою, молися за нас. Королева с упокою, молися за нас. Королева с упокою, молися за нас. Ти наша маті, завсюди ласкава, ти світло кидаєш, небесний пошов. У моменти бурі шубаєш спокійно, запаковать наш шлях і дом. Марія, Маті Христа, любляча сина. Марія, вигоди гляді, отрекуйся в сім'ї. Королева с упокою, молися за нас. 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 У випробуваннях присутная помощь, ты, Маті Костола, нас учишь любить. Давай утешение, где смуток и горечь, смыслова надея жить. Мария, Маті Христа, терпяча правда. Мария, наше серце узмацняй, берега требать нас. Королева с упокою, молися за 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 нас. Высилка в дороге, нахни не бояться, ты нас не покинешь, николи в беде. Несешь упокойка, ты здесь подяваться, ты высилком светлом взлететь. Мария, Маті Христа, у вас розлага збавці. Марія, просим нами керуй, Бога в Тройці дати. Королева с упокою, молися за нас. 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 Королева с упокою, молися за нас.
пахвалений Ісус Христос. Хочу сердечно усіх привітати на сьогоднішній нашій урочистій святої мші, у першу чергу пастора нашої Ірпінської дієцезії, ксенза біскупа Антонія Дем'янку, так само біскупа допоможного Казіміра Великосейця, допоможного ксенза біскупа номіната Андрея Зноску, апостольського адміністратора для католіків Усходнього обраду архімандрита Сергія Гайрика, секретаря апостольської нунціатури у Мінську, ксенза прилата Кшиштофа Сироку, ксенза канцлера Пінської курії Андрея Рилку, так само керівника Березовської пілігримки ксенза Владимира Букляревича. Будем разом молиться, ушановувати Найсвятішу Панну Марію, прославляти Пана Бога за Його чудовні справи, за все, що ми отримаємо про заступництво Матері Божої, що вже отримали, і що сподіваємося, нехай добрий Бог дасть все, що згодно з Його волею. Ксьонс Владимир відправляє цю святу мшу за всіх пілігримів, парафіянів і добродіїв. Так само всіх ще вітаю і ксенза діякона, і клериків, і вас, усіх, дорогі брати і сестри, які вчора вже приїхали, прийшли ще. Сьогодні нові добралися на цю урочисту святу мшу. Всіх щиро ще раз вітаю сердечно і зичу Божої ласки і опіки на Святішої Панни Марії. Похвалений Ісус Христос. Брати і сестри, сердечно всіх вас вітаю. Вітаю духовних особ або двох обрадів, вітаю консекрованих особ, вітаю всіх діакона, клериків, усіх пілігримів з нашої Пінської дієцезії, а так само прибили усіх палешуків, але до Матки Божої, що не тільки з Полесся прибили, але з інших регіонів. Сердечно всіх вас вітаю. Ведаем, что у повсюдном костеле костел рихтуется до года откупления, год веры, а Отец Святый Францишек нам назначил, и мы добро и щиро рихтуемся до года откупления, а в нашей Пінській диецезии рихтуемся до стогоджя. Наше повстання нашей диецезии ведается, об этом не один раз уже у пастирському листі вспоминалося, що Пій XI, який був недалеко отсюда в Варшаві під час Першої Сусвітньої війни, як палешуки не залишилися без опіки душпастирської, і тоді границі Європи були перекрещені наново, повстали і установив Пінську диецезію, і вона вже має 100 год, і до цього рихтуємося. Був пастирський лист, ми розважали, був год віри, надії, а тепер год любові. Учименно заключається, об этом у пастирському листі була говорка, чому повинні ми найперше Бога любити, а потім другого чоловіка, як самого себе. Перш за все родню, а потім наших сусідів і тих, хто живуть у нашій країні, і потім кожного чоловіка, тому що він має носити подобізну обличчя Боже. У цьому заключається год любові, і так само на літній період, на звичайний період був мой лист пастирський об тим, що наша побожность у костеле на чем основывается? На Евхаристии и на Матери Божией. На двух таких колумнах, на двух филярах. Тогда был лист, пастырский лист, читанный у диецезии, об этом я говорил, и так само повинен быть до
Адвента повинен быть вывешен. Может, кто не был на мши святой, как прочитал. И это был обовязок князів пробашав, год любові. І подчас этого года любові якраз ми спотикаємося при Матці Божій Лаїшинській, тому що у костелі набожність є і Евхаристія, бо що було без Евхаристії, ми з удячністю глядимо на князів, які нам целебрують, які нам Єсуса приносять, але так само адметність наша особлива тут, у Пінській диецезі на Поліссі, тому що ми поширяємо культ Матці Божої. І це робимо сьогодні. Сердечно всіх вітаю і дякую усім тим пілігримам, які кілька днів серед жихарів Полісся своїми пілігримками засвідчили, ідучи на ногах, їдучи сюди, у це святое місце. Сердечно всіх вітаю, а я за пілігримів целебрую святую імшу, как Матці Божа і надалі заховала, как ви любили Бога, Костюл Христа. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Супокой вам. Просим Бога за все наши грехи, как мы могли годно спасти наисвятейшую хлеб. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что згрішив я вельми, думкою і словом, учинком і занятпанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, за все Пану Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай смилується над нами Бог Всемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами. Смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Gloria in excelsis Deo, Gloria. Excelsis Deo, Gloria, Gloria. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей, Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Иисус Христе. Gloria in excelsis Deo, Gloria.
Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze, jaki siedzisz praworuszańca, zmiłuj nad nami. Bo только Ty święty, только Ty nasz Pan, только Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Всемогутний Божа, Ти дав нам Марію, маті Твого Сина, як маті і королеву. Праз її заступництва учини, каб ми досягнули слави Твоей сынов и дочок у володарстве небесным, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог празущий веки вечные. Czytanie kniги proroka Isai. Народ, який ходив у темрі, убачив світло великое. Над жигарами країни смертного теню зазяло світло. Ти помножив народ, повеличив радость, і он веселиться перед тобою, як веселиться у час жнива, як тешиться при поділі здобичі, бо ярмо, що гняло його, і кій на плечах ягоних, і розгул пригнятальника ягоного ти зламав, як у день Мадияма. Бо усякий бот воюючого жаўнера і адзенне, забрудженае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць яму ім. Цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца, над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае у правасуддзі і справядлівасці, адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуцяў учыніць гэта. Гэта Слова Божае. Королева стала, праворуч тебе. Королева стала, праворуч
хваліте ім'я Пана. Нехай буде ім'я Пана благословлено, тепер і навіки. Королева стала, права Руся вверх. А до сходу сонця до заходу нехай буде прославлено ім'я Пана. Узвишений Пан над усіми народами, понад небесами слава Ягоная. Королева стала, права Руся вверх. Хто подобний до Пана, Бога нашого, який живе на вишинях, який схиляється, как поглядеть на небо, на землю. Королева стала, права Руся вверх. Ян поднимає бедного з пилу, і со сміття узносить Бога. Как посадить його з вельможами, з князями ягоного народа. Королева стала, права Руся вверх. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, любоў некрывадушная, майце нянавість да зла, гарніцеся да добра. Любіце адзін аднаго братняю любоўю. Апярэджвайце адзін аднога ў ветлівасці. У руплівасці не слабніце, духам палымнейце. Служыце Пану, цешцеся надзеяй. Ва ўціску будьце цярплівыя, у малітве трывалыя. У патрэбах святых бярыце ўдзел, дбайце пра гасціннасць. Благаслаўляйце тых, хто пераследуе вас. Благаслаўляйце, а не праклінайце. Радуйцеся з тымі, хто радуецца. Плачце з тымі, хто плача. Будьце аднамысныя паміж сабою. Не мудруйце празмерна, але наследуйце пакорных. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вітай, Марія, повної ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия по воде Луки.
У той час Бог послав анёла Габріеля у город Галілейський, який називався Назарет, до дєви, зарученої з мужем по імені Юзеф, з дому Давіда, а ім'я дєви Марія. Анёл, увайшовши до її, сказав: «Вітай, повна ласки, пан з тобою». Яна ж збентежилася від слова ягоних і розважала, що це за привітання. І сказав їй анёл: «Не бойся, Марія, бо знайшла ти ласку у пана. І ось зачнеш в лоні своїм і народиш сина, і даші йому ім'я Єзус. І он буде великий, і буде названий Сином Найвишейшого. І дасть йому пан Бог трон Давіда, батьки Ягоного. І володарить буде над домом Якуба вечно, і володарству його не буде конца». А Марія сказала анёлу: «Як станеться гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказав їй у отказ: «Дух Святий зійде на тебе, і моц Найвишейшого ахіне тебе. Тому і народжене святое буде названо Сином Божим. Вось і Ельжбета, своячка твоя, і яна зачала у старості своєї, і ёсць ужо на 6-м месяцы, тая, якую називали бесплодною, бо для Бога нема нічого немагчимого». Тады Марія сказала: «Вось я слуга пана, няхай мне станеться паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова пана. Королева с упокою, молися за нас. Такими прыгожымі словамі мы распачалі сённяшнюю літургію. Паважаныя браты і сёстры у Езусе Хрысце. Калі б зараз да кожнага з нас хтосьці падышоў з такой каротенькай анкетай, з такім кароткім пытаннем: ці ты шчаслівы? Я думаю, 90% написала б «да». Конечно. Святары то 100%. Але ёсць заўсёды, калі затрымацца над гэтым пытаннем, то ўсё ж такі штосьці ёсць не так. Усё ж такі мы ідём да Найсвяцейшай Панны Марыі у гэтым моманце у лагішым, бо штосьці не так з нашым шчасцем. Ёсць нейкія бракі. І ідём да Марыі, суцяшальніцы, якая сапраўды не толькі так па-братску паложыць руку на плячо і скажа: «Ну, держись, держись, я з табой». Не. Яна інакш. Яна не толькі паложыць руку табе на плячо, не толькі ахіне цябе вось гэтым плашчом, які будзе аберагаць ад усялякага зла і спакусаў. Але яна канкрэтна будзе яшчэ размаўляць са сваім сынам у тваёй і маёй інтэнцыі. Сённяшняе Евангелие не заканчваецца вось гэтымі словамі: «Вось я слуга пана». І ўвогуле Евангелие не заканчваецца. Марыя перш што робіць, ідзе куды? Да сваёй сваячкі Эльжбеты у горную краіну, каб суцешыць яе. Вы думаеце, яна пашла, каб там варыць Эльжбеце есць? Пасцелю расцілаць? Не, суцешыць. Мне аднойчы хтосьці сказаў: «Ксёндз, але як суцяшаць? Так там все нормально. Цяжарная, народзіць сына». На першы погляд нормально. Жанчыны за 60. І вы даведаеце, што сёння цяжарныя. Супер. На такой радасці будзеце ўсім распавядаць. Думаю, будзеце правяраць 2 ці 3 разы. А потым, што сказаць
людям. Эльжбета переживала то же самое. Вы то еще можете потелефоновать мужу. А Эльжбета не могла. Дуров не народился еще, телеграма не было. Айтишников белорусских не было, вабера еще не придумали. А нават калі б гэтыя ўсе тэхналогіі былі б, то яна не могла б зрабіць. Чаму? Бо яе муж, ну не мой не ў гэтым значэнні, не можа нічога сказаць. І Марыя ідзе, каб суцешыць. Каб рэальна суцешыць. І паглядзіце, калі Марыя ўваходзіць у той дом, то Эльжбета сведчыць, кажа, дзіцятка ўзварухнулася з радасці. З радасці ўзварухнулася дзіцятка ва ўлонні. Але Марыя, увага, не пашла сама. Яна была з Езусам Христом. Момант, калі Езус Христус пачаў дзейнічаць у гэтым свеце, гэта не той, калі ён прыняў хрост з рукі Яна Хрысціцеля ў Ярдане. Ён ужо ва ўлонні Найсвяцейшай Панны Марыі, сваёй мамы, ён ужо быў тым, які благаслаўляў. І Марыя вось была з той, якая патрабавала суцяшэння. А яшчэ адзін момант, мы таксама, думаю, памятаем, дасканала ведаем гэты момант, калі Марыя таксама вось гэтую функцыю суцяшальніцы праявіла ў 100%. Вяселле ў Кані Галілейскай. Хтосьці падумае, ну да, на вяселлі пі, весяліся, каго там суцяшаць? Там все падрыхтавана, каб все былі суцешаныя. І увага, Марыя падыходзіць да свайго сына і кажа, не маюць ужо віна. Віна, не чытайце ў такім значэнні віна. Віна, сімвал, віно у старым запавеце, у Бібліі гэта віно гэта радасць, не вяселле, але радасць. Віно гэта паўната адносін, віно гэта любоў, віно гэта Божае благаслаўленне. Так чытайце гэты фрагмент. Марыя прыходзіць да Езуса Хрыста і кажа пра гэтых маладых. Не маюць ужо віна. У іх яшчэ ночы пашлюбнай не было. А ўжо недахоп любові, ужо праблемы з адносінамі, ужо радасці няма ў іх. І Марыя прыходзіць да свайго сына. Яны нават яе аб гэтым не прасілі. Не прасілі. І гэта не праблема лагістыкі, што на Валберы заказалі бутылачку і прывезлі. Гэта нешта большае. І тут вельмі цікавы быў дыялог Марыі з Езусам Христом. Як мы чытаем наш пераклад, то ён так выглядае троху так агрэсіўна. Езус Христус адказвае сваёй маме. Але гэта не так. У Септуагінце, у арыгінале, там гучыць інакш. Езус Христус пытае у сваёй мамы, кажа, а што паміж намі? Якія адносіны паміж намі? Ці не надышла мая хвіліна? Ён сваёй маме кажа, няўжо ты іх любіш больш, бо хвіліна надышоў гэты час у святога Яна. Гэта той момант, калі Езус Христус памірае на крыжы, гэта час. Вось той час, які споўніўся, час адкуплення чалавека. І Марыя кажа, няўжо ты хочаш, каб гэты час прыблізіўся? Няўжо ты іх любіш больш у сваіх адносінах, чым мяне, свайго сына? Няўжо ты хочаш, каб гэты час вельмі хутка настаў? Марыя нічого не кажа. Яна проста ідзе і кажа, зрабіце, што ён вам скажа. Там ужо было гэта Божае благаслаўленне, толькі дастаткова было зрабіць тое, што ён ёй скажа, што ён ім скажа. Так як анёл сёння прыйшоў да Марыі, мы чулі. Вітай, поўная ласка. Ласка у Марыі Божая ўжо была, толькі што яна з ёй зрабіла? Яна сказала, да, няхай мне станецца.
І слугам гэтым толькі трэба было дастаткова сказаць: зробім, як скажаш. І зрабілі. У мусарніцах, у сметніках, з вады яны атрымалі столькі любові у свае адносіны, столькі цёплых момантаў іх жыцця, столькі паўнаты гэтых адносін, што ім хапіла. Усе здзіўляліся, калі можна правесці такую паралель, усе здзіўляліся, як вы пражылі ўсё сваё жыццё, і вы яшчэ любіце, глядзіце вось такімі вачыма адзін на другога. Як так? А здавалася б, дзе сметнік? І што там вада робіць? А ўжо з гэтага тут точна нічога не будзе. Падумайце пра свае сужанствы, пра свае сем'і. Часамі мы думаем, што там ужо сметнік, а калі не сметнік, то проста вада, там ужо няма гэтага цымуса. І увага! Суцяшальніца Марыя, каралева супакою, яна проста кажа: зрабіце, што ён вам скажа. От не мудруйце. Проста зрабіце. Стогоддзе нашай пінскай дыяцэзіі. На гэтай зямлі Бог у свой час уліў паўнату свайго благаслаўлення. Першая сусветная вайна, а Бог кажа: а я хачу, каб Божая ласка тут была. Я хачу, каб сярод гэтых людзей, да якіх лагістычна вельмі цяжка дабрацца, палесся, балата, каб быў свой біскуп. Каб маглі атрымоўваць маладыя юнакі пасведчанні святарскія. Маглі атрымоўваць сакрамент біжмавання. Маглі мець лучнасць пра свайго біскупа сталіцай апостальскай. Мы ведаем розныя моманты, на якіх затрымоўвалася пінская дыяцэзія. Але яна ўжо мела паўнату ласкі. Дастаткова нам сёння рабіць тое, што кажа яе сын. Сёння сярод нас новы біскуп. Канешне, я думаю, многія з нас углядаюцца ў аблічча біскупа Андрэя, і некаторыя кажуць: чаму не я? А некаторыя кажуць: а можа, чаму не з нашай дыяцэзіі? Проста зрабіце, што ён вам скажа. І біскуп Андрэй таксама. Дастаткова супрацоўнічаць з Божай ласкай. Паважаныя браты і сёстры ў Езусе Хрысце, неважна, якія пасады мы займаем, у якіх гарадах мы жывем, якімі аўтамабілямі мы ездзім. Дастаткова быць разам з Марыяй, той, якая суцяшае, і яна суцяшае канкрэтна. Яна канкрэтна паказвае, што ў тым моманце, у якім ты знайшоўся, гэта не крызіс, пра які ты думаеш. Гэта не тая сітуацыя без выхада, якую ты сабе улажыў ці улажыла ў галаву. Гэта жыццё далей. Толькі дастаткова трэба прыняць гэту Божую ласку. Але ж Бета не ведала, што зрабіць. Тупік. Стыдна. Але яе сын, менавіта яе сын, абвясціў Езуса Хрыста. Гэта яе сын заклікаў усіх, каб праставалі сцежкі свайго жыцця. На вяселлі таксама атрымаўся крызіс. Але Марыя прыйшла ціха і сказала свайму сыну: што-то тут не так. І ён выправіў. Сёння, паважаныя пілігрымы, калі мы прыйшлі да сэрца нашай пінскай дыяцэзіі, у санктуарый Маці Божай Лагішынскай, то паслухайце, што яна скажа.
Паслухайце, што скажа яе сын, бо яна сама не прыходзіць, яна і на вяселлі была за сваім сынам. І пад крыжам яна была за сваім сынам. Яна свайго сына мела ў сэрцы, калі з апосталамі сустрэлася ў вячэрніку перад спасланнем Духа Святога. Яна і там суцяшала, як сёння Касцёл кажа, першых біскупаў. Яна ўсюды. Яна заўсёды. І яна тут. Калі будзеш мець адвагу, то вернешся не з той праблемай, з якой ты сюды ішоў ці ехаў, але вернешся суцешаны, што гэта не праблема. Гэта той старт, які прынясе, або, можа, ужо прынёс благаслаўленне ў тваё жыццё. Амен. Визнаємо тепер нашу віру. Віру в одиного Бога, нашей молитве узнесем до Бога, помолимся за Отца Святого Францишка, копьену здоровья, служив Костелу и переможно вел его до порта збавления. Тебе просим, за всех біскупов и святоров, копьяны отвадно обвещали из моцы Евангелия Христова. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молімся за святий касцёл, каб пад мацярынскую апеку на свяцейшай паны Марыі ён надзяляў сваіх дзяцей скарбамі міласэрнасці. Молімся за ўсіх біскупаў і святароў, каб дапамагалі вернікам перажываць жывую сустрэчу з Христом. Молімся за ўсіх пешых пілігрымаў, каб іх ахвярныя крокі на шляху да Лагішына былі пераменены ў безліч ласкаў, у якіх яны маюць патрэбу.
Молімся за моладзь, каб яна разважліва карысталася зямнымі дабротамі і, па прыкладу Панны Марыі, вучылася вернаму служэнню Богу. Молімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў, каб іх чуласць і шчырае сэрца дапамагалі ім быць сапраўднымі апосталамі у справе служэння бліжнім. Молімся за новае пакліканне да Божай службы, каб выбраныя Христом былі вернымі сведкамі Яго Евангелія. Молімся за нас, сабраных вакол эўхарыстычнага стала, каб, дзякуючы матчынай апецы Марыі, мы знаходзіліся ў еднасці з Богам, сапраўднае шчасце, крыніцу сапраўднага супакою і мелі прагненне крочыць па жыцці з Христом. Боже, прийми ті молитви, які я взносим до Тебе тут у святим місці. І вислухай праз Христа Пана нашого. Амінь. Сердце мое готово, Боже, весь славить готово, Боже. Воспрянь слова моя. Сердце мое готово, Боже, весь славить готово, Боже. Воспрянь слова моя. И вода небес, велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. И вода небес, велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. Сердце мое готово, Боже, весь славить готово, Боже. Воспрянь слова моя. Сердце мое готово, Боже, весь славить готово, Боже. Воспрянь слова моя. И вода небес, велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. И вода небес, велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. Сердце мое готово, Боже, петь и славить готово, Боже. Воспрянь слова моя. Сердце мое готово, Боже, петь и славить готово, Боже. Воспрянь слова моя. Ибо до небес велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя.
ибо до небес велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. Сердце мое готово, Боже, петь и славить готово, Боже, воспрянь слова моя. Сердце мое готово, Боже, петь и славить готово, Боже, воспрянь слова моя. Ибо до небес велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. Ибо до небес велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. Сердце мое готово, Боже, петь и славить готово, Боже, воспрянь слова моя. Сердце мое готово, Боже, петь и славить готово, Боже, воспрянь слова моя. Ибо до небес велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. Ибо до небес велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. Сердце мое готово, Боже, петь и славить готово, Боже, воспрянь слова моя. Сердце мое готово, Боже, петь и славить готово, Боже, воспрянь слова моя. Ибо до небес велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. Ибо до небес велика милость Твоя, и до облаков истина Твоя. Молитесь, брати і сестри, как мою, і вашу, як віру прийняв Бог Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Христову Святому. Боже наш Отче, прийми ті дари, які ми Тобі приносим, отдаючи пошану найсвячейшій Панні Марії. Нехай нам завсюди допомагає Твій Син, який стався чоловіком і віддав своє життя на крижі, складаючи Тобі беззаганною ахвяру, який живе і володарить на веки вечные. Пан з вами. И с Духом Твоим. Гору серце. Узносим и до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бог нам это и справедливо. Все правда годна та і справедлива, сушна і сповідна, як ми завсюди всюди Тобі складали подяку, Пане Святий Отче, всемогутний вечный Боже, и как мы отдавали Тебе належную хвалу,
благословляли Тебе и прославляли. Odznaczający uroczystość Najświętszej Maryi, zawsze Dziewy. I ona raz dziejenia Ducha Świętego zaczęła Twojego jednorodnego Syna i zachowujący chwałę dziewoctwa dała światu spradwieczne światło Jezusa Chrysta, naszego Pana, wraz Jego Twoją wielcz, proslawляють chory aniołów, jakie zawsze радуються перед Твоим обличчям. Просим, капи наши голоси долучилися до их, разом с ими ускликаючи. Святий, святий, Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і так складаючи, роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэта усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzcie i pijcie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowa i wieczna zapowietu, jaka za was i za мною będzie prolita, dla odpuszczenia grzechów. Это czynicie na moją pamięć». Нашим Францишком, біскупом нашим Антонім, і мною негодним слугою, і всім духовенством. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе найчысцейшым абраннікам, са святымі апосталамі,
з нашими заступнікамі, са святым Андрэем Баболяй і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Христос, Христом і в Христе, Тобі, Божа, Ojca Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, разуще, віки вічні. Молимся до Отца Небесного, як нас научив Єсус Христос.